Касцёл адшукання святога крыжа ў гародні. 400-гадовы карабель нібы Нояў каўчэг, які знайшоў сваю апошнюю прыстань на вяршыні пагорка ў самым сэрцы легендарнага сярэднявечнага горада. Храм, які апярэдзіў гісторыю ў сваім архітэктурным плане. І гісторыя аказалася да яго добразычлівая. Але што дыктуе з патэтычнай дбайнасцю шыфраваны дэкор Бернардзінскага сабора і як удзельнічае само сонца ў мудрагелістай гульне сярод маляўнічых перапляценняў вытрыманага фасада, з якіх светаў прыплыў да нас гэты вандроўнік міфалагічнай архітэктуры. Архітэктуры Беларусі. Пачатак будаўніцтва вядомы – 1602 год. Хрысціяне ў той час ужо поўным ходам узводзілі храмы рэнесанснага і нават барочнага стыляў на тэрыторыі Беларусі. Аднак ордэн бернардзінцаў быў больш кансерватыўны. Таму і ў архітэктуры прытрымліваўся даўніх традыцый, менавіта готыкі, але недоўга. Ужо бакавыя і галоўны фасады маюць чыстыя, спакойныя формы. Таксама і ў стылі, бліжэйшым да рэнесансу, чым да барока, абрана архітэктура кляштарнага корпуса. І толькі вежа-званіца, а асабліва яе верхняя частка, мае выразныя рысы ракако. Вертыкальна выцягнутыя прапорцыі, вуглавая крапоўка калонкамі, валютамі і фігурны купал з ігольчастым шпілем. Іначай кажучы, неўласцівая хрысціянскай царкве празмернасць. Базіліка, простакутны ў плане будынак, што складаецца з няцотнай колькасці нефаў, атрымала нестандартную асіметрычную прасторавую будову. У плане мастацкай кампазіцыі бернардзінскі касцёл апярэдзіў з'яўленне гістарызму ў архітэктуры, эклектыкі, аб'яднаўшы ў сабе стылі позняй готыкі, сталага рэнесансу, ва ўсю квітнеючага барока і зусім яшчэ юнага ракако. Верхнія паверхі званіцы, там ужо сцены ідуць, выгнутыя, як толькі яны маглі быць выгнутыя. Гэтыя гзымсы пагнутыя ва ўсіх накірунках. І рэзаныя, і усялякія. І шпіль такі выразны. І там на краях стаяць нейкія, як вазачкі, такія элементы, якія узбагачаюць гэты сілуэт. Усё, што, мне здаецца, вядома было у барока, усё вось можна пабачыць на 3 ярусах невялічкіх гэтай званіцы. Акрамя саміх вось такіх матэрыяльных сродкаў выгнутай сцяны, трэба ўлічваць яшчэ і асвятленне сонейка, як оно ідзе, як цені паўзуць па гэтай выгнутай сцяне. І ўсё яно працуе разам. Ад готыкі архітэктарамі была запазычаная тэхналогія кантэрфорсаў, прымыкаючых да сцен рэбраў, якія здымаюць нагрузку асноўнага аб'ёму будынка, нервюры скляпенняў і высокія стральчатыя вокны ў апсідзе і на бакавых фасадах. Барока праяўлялася ў плоскасці фасада і пластыцы асноўных ліній, а сціплая стрыманасць рэнесансу, баланс мінімалізму і вычурнасці дазволіла аб'яднаць, здавалася б, супрацьстаялыя элементы ў адзіную кампазіцыю. Дасягнута гэта было і дзякуючы тонкаму адчуванню нюансаў творцамі. Напрыклад, скульптурная дынамічнасць званіцы разгортваецца вышэй франтона галоўнага фасада. Дзеля кампазіцыйнай раўнавагі далучанаму да званіцы падоўжанаму фасаду кляштара таксама нададзена дынамічная экспрэсія. Шэраг моцна высунутых пілястраў вытанчанага карынфскага ордара, спалучаных лёгкімі лучковымі перамычкамі, пры сонечным надвор'і стварае складаную гульню святла і ценю. Нарэшце бабінец, уваходны павільён, далучаны да галоўнага фасада не ўпрост па восі, а з нязначным адхіленнем у бок званіцы, што надае ансамблю яшчэ большую гарманічнасць і сабранасць. Вялікая адметнасць касцёла адшукання святога крыжа ў гародні ў тым, што ён змог увасобіць адразу 3 архітэктурныя стылі. Абумоўлена гэта эпохай з'яўлення. Рэч у тым, што ў пачатку 17 стагоддзя у эпоху Жыгімонта III Вазы мецэнаты, сярод якіх былі і Сапегі, і Хаткевічы, ахвяравалі грошы на гэтую будову, і ў 603 годзе віленскі біскуп Бенедыкт Война заклаў першы камень. Ужо ў 618 годзе можна было пабачыць вынік і з пункту гледжання якраз архітэктуры гэта
быў такі эклектычны праект, бо ўсярэдзіне мы маглі б пабачыць элементы готыкі. Само вырашэнне скляпення, зорчатае скляпенне цалкам адпавядае яшчэ такой даўнейшай традыцыі архітэктуры. Адзін з фасадаў мае гатычныя вокны, стрельчатыя вокны. Таксама шмат якраз контрфорсаў, якія таксама нас адсылаюць да готыкі. Адпаведна, са старой такой архітэктурнай традыцыі тут было даволі шмат. Але сам праект хутчэй нас адсылаў да касцёла Іль-Джезу ў Рыме. Якраз гэты касцёл, як вядома, італьянскі, стаў правобразам вялікай колькасці баракальных храмаў па ўсёй Еўропе. Адпаведна, ад барока мы тут знаходзім досыць шмат якраз традыцыйных прыёмаў. І сам фасад, і яго такія асіметрычныя лініі, вырашэнне алтароў усярэдзіне, разьба і ўсё астатняе, гэта, канешне, звязана з мастацтвам канца 16, 17 і 18 стагоддзя. Паводле адной з гарадскіх легенд, бернардзінскі кляштар і касцёл моцна звязаны з усімі астатнімі касцёламі горада. А найбольш інтрыгуючым стала паданне пра падземны ход, які капалі манахі-бернардзінцы і манашкі-бернардзінкі са сваіх манастыроў, размешчаных на суседніх пагорках, насустрач адзін аднаму для любоўных спатканняў. Вялікая прастора храма падзелена 6 слупамі на 3 нефы, перакрытых крыжовымі скляпеннямі на падпружных арках, дэкарыраваных грызальнай размалёўкай з выявамі гербаў фундатараў і раслінным арнаментам. Інтэр'ер вылучаецца багаццем архітэктурнай пластыкі. Тут таксама можна адзначыць сляды гатычнага ці нават раманскага стылю. Лёгкая завостранасць напружаных арак, якія аддзяляюць галоўны неф ад бакавых і ад прэзбітэрыя, месца для абраных пляцоўкі, дзе чытаюць пропаведь. Спрошчаная рытміка арачнага пояса бакавых хароў, падзел скляпенняў на нескладаныя палі з выступаючымі гуртамі без аздобаў. Пілястры карынфскага ордэра амаль зліваюцца з плоскасцю слупоў і сцен, ствараючы празрыстую, светлую прастору галоўнага нефа, інакш карабля, як увасабленне хрысціянскай царквы. Уся сцяна, яна і не патрэбна, каб успрымала увесь цяжар. Можна зрабіць такія кропкі ў гэтай сцяне, куды асноўны цяжар будзе перадавацца. І ён перадаецца праз нервюры, якія атрымліваюцца ў крыжовых скляпеннях. А крыжовае скляпенне – гэта паўцыліндрычны такі слот. Скляпенне ідзе, а па 90 градусаў ідзе другое. Яны перарэзваюцца, і там, дзе ідзе перакрыжаванне, атрымліваецца рабрына, нервюра. Вось яна галоўны элемент у скляпення. І праз нервюры нагрузка скляпення ідзе на гэтыя кропкі. Фактычна ў інтэр'еры слупы, а тут сцяна. Таму стала зразумела, што ўсю сцяну не трэба рабіць такой таўшчыні. А можна зрабіць дастатковай таўшчыні гэту, вось дзе перадача ідзе нагрузкі, падперці контрафорсам, і ўсё будзе добра. А тады паміж гэтымі кропкамі, дзе перадаецца цяжар, можна сцяну зрабіць танней, можна прарэзаць цікавым, вялікім акном, праёмам аконным, упрыгожыць яго. Нагрузка тут не перадаецца. Галоўны алтар святога Францішка вырашаны стукавым калонна-пілястравым порцікам, завершаным масіўным прамавугольным атыкам са скульптурнай групай анёлаў. Вясёлкава і святочна яго асвятляюць бакавыя вітражныя вокны апсіды. У дэкаратыўным аздабленні выкарыстаны розныя гірлянды і пуцці, мастацкі вобраз маленькага хлопчыка, што ставіцца хрысціянскай церкаўю ў процівагу разбэшчанаму антычнаму эрату. У адным пластычным стылі выкананы астатнія 14 кулісных алтароў,
Згрупаваныя калоны і пілястры карынфскага ордара служаць абрамленнем алтарных карцін і верхніх барэльефных пано. Нягледзячы на быццам бы знешнюю агульнасць усіх храмаў у стылі барока, спецыяліст пабачыць асаблівасці. Рэч у тым, што езуіцкія касцёлы таго часу яны мелі больш такі пафасны, больш парадны выгляд. Храмы, якія будавалі дамінікане, бернардыны, францысканцы, знарок былі больш вытанчанымі, халоднымі, сціплымі. Кажуць, што гэта адпавядала ідэалогіі сарматызму. Наша шляхта ў той час прытрымлівалася сваёй ідэі аб асобным паходжанні, аб сваім накіраванні ў жыцці. І вось у архітэктуры гэта ўвасоблівалася у прыкладах вельмі вытанчанай, але сціплай, знешне нават занадта сціплай архітэктуры. Усярэдзіне магло быць вельмі прыгожа, вельмі багата аздоблена, але знешне гэта больш падобна на фартэцыю, абарончае збудаванне. З паўднёвага боку да касцёла далучаны двухпавярховы складанай канфігурацыі, накрыты высокімі двухсхільнымі дахамі кляштарны корпус. Фасады рытмічна чляняцца прамавугольнымі аконнымі праёмамі і пілястрамі ў прасценках, сцены ўмацаваны контрфорсамі. Усходнія і паўднёвыя крылы вылучаны буйнымі рызалітамі з трохвугольнымі франтонамі. Галерэяй корпус злучаны з касцёлам. Адзіны прыклад кампазіцыйнай звязанасці скульптурных групаў маецца ў латыранскай капліцы. У кампазіцыі пераважае дэкаратыўны матыў, хоць і фантастычнага, але расліннага характару. Постаці святых і анёлаў свабодна размясціліся нібы ў цудоўным садзе. Ансамбль дапаўняюць арнаментальна апрацаванае плафон скляпення і балдахінны дэкор уваходных арак. Цэнтральная скульптурная кампазіцыя «Святая сям'я» знаходзіцца ў верхнім арачным праёме праходзе з капэлы ў бакавы неф. У яе цэнтры на троне святая Марыя з Хрыстом на руках. На другім плане скульптуры святога Юзафа і Яна Хрысціцеля. Фігуры біблейскіх персанажаў зафіксаваны ў момант малітоўнага ўзрушэння. Выразныя жэсты рук, звернутыя да неба погляды, вакол лунаюць анёлы. Унутраная плоскасць арачнага праёма пакрыта сакавітым ляпным акантавым арнаментам. Укладваліся велізарныя сродкі і укладвалі ўладальнікі гэтых мястэчак, гарадоў, уладальнікі зямель, бачучы нейкую падтрымку нават сваёй улады. Улады над людзьмі, бо кожны, хто паглядзіць на такі будынак, мне здаецца, зразумее, што калі улада можа ставіць такія будынкі, якія, не знаю, наколькі яны велічныя у параўнанні з той хаткай, у якой ён сам жыве. У бібліятэцы Вільнюсскага універсітэта захоўваюцца пажоўклыя аркушы навучэнцаў 18 стагоддзя з размалёўкамі сада перад бернардзінскім кляштарам у гародні. Ёсць там лісты і па іншых архітэктурных практыкаваннях. Ансамбль гарадзенскага кляштара ўжо ў тыя даўнія часы лічыўся прыкладам высокага мастацтва. У часы панавання саветаў касцёл выкарыстоўвалі, мякка кажучы, не па прызначэнні. Тут размяшчалася бюро судова-медыцынскай экспертызы і санэпідэмстанцыя. У 90-е гады храм вярнуўся да каталікоў, а нам сёння застаецца толькі атрымліваць асалоду ад фантастычнай пластычнасці сапраўды чароўнай архітэктуры.